Фестиваль батлеечных и кукольных театров «Небеса» в четвертый раз принимает Минск. На площадке Свято-Елисаветинского монастыря участники из 7 стран. Это несколько сотен артистов соревнуются в кукольном мастерстве и обмениваются творческим опытом. Ён народился як калядны. Жлоб, ясілка, вертеп, батлейка, шопка. Кожны славянскі народ называў лялечны тэатр па-свойму, але сутнасць была адна. С самага пачатку свайго нараджэння, гэта 15-е стагоддзе, лялечны тэатр расказваў пра нараджэнне Хрыстовае. Гістарычна пераказаўшы ўсе сюжэты Біблії, паступова лялечны тэатр узяўся за свецкі рэпертуар. Выйшаў за межы царкоўнага і стаў народным, дакладней усенародна любімым. Амаль 6 стагоддзяў прайшло, а павучальныя сцэнкі і камічныя сюжэты батлейкі живуть, получаются и заховываются как национальный здобыток. Нашу батлейку поравновывают и со слуцкими поясами, и с крыжом Ефросинии Полоцкой. Это здобыток, национальный здобыток, и про это варто памятать. Навод тады, коли мы робим некие реконструкции новые. Бог его не кине! Ён ад сэрца дар шукае. Самыя дакладныя знаўцы беларускай батлейкі сёння жывуць у міры. Ездзяць па краіне, збіраюць традыцыі тэатра па вёсках, запісваюць батлеечныя канты. У гарадку дынастыі лялечнікаў, напрыклад, браты Сеўко, якія заклалі традыцыю мясцовага тэатра. Дэлегацыя з міра – пастаянны ўдзельнік мінскага фестываля «Нябёсы». Зрэшты, форум міжнародны. Сёлета сабраў гасцей з Расіі, Украіны, Эстоніі, Літвы, з Германіі і Вялікабрытаніі. Мы можем показать то, что не может показать никто. То есть какие-то душевные порывы. И, ну, мы можем сделать куклу Бога и показать ее в реальной, что вот есть вот такой Бог, которого мы представляем вот так. Поэтому именно театр кукол может рассказывать в картинках и даже показать. То есть неосязаемое можно в каком-то мере потрогать руками. Батлейка – это один из первых театров. Это то, что доступно ребенку. Можно рассказать и о церкви, и о Боге, и о религии через куклу ребенку донести, ну, какие-то истины. Для дзяцей з удзелам дзяцей форум лялек невыпадкова прымеркаваны да калядаў. Акрамя таго, што аб'ядноўвае спецыялістаў батлеечнага мастацтва і дае магчымасць тэатрам удзельнікам паспрабаваць свае сілы ў конкурсе, ён свята, якое дорыць юным гледачам казку. Фестываль «Нябёсы» ладзіцца не толькі дзеля мастацтва. Разам з папулярызацыяй такога старажытнага жанра, як батлейка, удзельнікі нясуць дабрачыннасць. Так сёлета у рамках форума ладзіцца акцыя «Дабрадзейнасць». Удзельнікі і госці з 7 краін свету аб'язджаюць дзіцячыя дамы, інтэрнаты меншчыны і дораць рабятам і выступленні, і падарункі. З епархіальнага з гадамі ён вырас да буйнога міжнароднага духоўнага форума, які замацоўвае культурныя сувязі паміж краінамі, падтрымлівае традыцыі батлеечнага мастацтва і спрыяе пошуку і падтрымцы юных талентаў. Наталя Бардзілоўская, Андрэй Хрысцін, агенцтва «Таленавін».